Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Пане, успомни про заповед свой, и николи не забывай про жыццё убогих Твоих. Устань, Пане, оборони справу свою, и выслухай просьбы тых, кто шукае Цябе. Словамі псальма 74 распачынаем нядзельную эўхарыстую святую імшу, дзе мы сапраўды збіраемся каля алтара Пана, прыносячы свае просьбы, малітвы, падзякі. Няхай вось гэтая святая імша выразам будзе нашай еднасці, парафіяльнай еднасці, і таксама падзякі Богу за тое, што нас збірае вакол свайго алтара. Сёння у літургіі слова мы пачуем пытанне, можна сказаць, пра нашу веру. Якая яна? Пытанне, на якое мы запрошаныя, каб адказаць у сваім сэрцы. І таму давайте уважліва слухаць Слова Божае і таксама звяртаць увагу, рыхтавацца да таго, каб прыняць Хрыста ў найсвяцейшым сакраменце. Гэтую святую імшу я малюся за усю нашу парафію, за вас тут прысутных у кожнай вашай інтэнцыі, таксама за ўсіх парафіянаў, якія, можа, ўжо не могуць прыйсці ў касцёл. Малюся таксама за ўсіх памерлых парафіянаў, просячы аб жыццё вечнае для іх. А на пачатку гэтай святой імшы перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над
святых у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, наученные Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обяцаную спадщину праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читання першої книги Валадарстваў. У тыя дні, калі Ілля прыйшоў да Божай гары Горэб, ён увайшоў у пячору і скіраваў Пан да яго слова, кажучы: «Выйдзі і стань на гары перад абліччам Пана. І вось пройдзе Пан, і будзе перад ім вецер вялікі і моцны, які разрывае горы і крышыць скалы, але не ў ветры Пан. А пасля ветру будзе землятрус, але не ў землятрусе Пан. Пасля землятрусу будзе агонь, але не ў агні Пан. Пасля ж агню шум ціхага ветру». Пачуўшы гэта, Ілля прыкрыў твар свой плашчом, выйшаў з пячоры і стаў пры ўваходзе да яе. Гэта Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, я кажу правду у Христі,
не и лгу, и подтверждая сумление мое у Духу Святым, что смуток мой великий и неоспынно покутує сердце мое. Бо я хотел бы сам быть отлученным от Христа замест братов моих, родных мне поводле тела, израильтянов, яким належить усыновление и хвала, и заповеты, и установление законов, и Божие служение, и обяцание. Да их належать айцы, из их поводле тела Христос, Бог над усими, благословленный навеки. Амин. Гэта Слово Божие. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Калі натоўп быў накормлены, Езус адразу ж загадаў вучням сваім сесці ў човен і пераплысці на другі бок перад ім, пакуль ён адпусціць народ. Адпусціўшы народ, ён падняўся на гару памаліцца ў самоце. Калі настаў вечар, заставаўся там адзін. Тым часам човен ужо адплыў шмат стадыю ад берага, і кідалі яго хвалі, бо вецер быў супраціўны. У 4-ю шварту ночы Езус пайшоў да іх, ідучы па моры. А вучні, убачыўшы, як ён ідзе па моры, спалохаліся і казалі: «Гэта прывід», і ад страху закрычалі. Але Езус адразу загаварыў з імі і сказаў: «Будьце адважнымі, гэта я, не бойцеся». Пётр сказаў яму адказ: «Пане, калі гэта ты, загадай мне ісці да цябе па вадзе». Ён жа сказаў: «Ідзі». Выйшаўшы з чаўна, Пётр пачаў ісці па вадзе і падышоў да Езуса. Але, убачыўшы моцны вецер, спалохаўся і, пачаўшы тануць, закрычаў: «Пане, ратуй мяне!» Езус адразу ж працягнуў руку, схапіў яго і сказаў яму: «Малаверны, чаму засумняваўся ты?» Калі увайшлі яны ў човень, вецер сціх, а тыя, хто быў у чаўне, пакланіліся яму і сказалі: «Ты сапраўды Сын Божы». Гэта Слово Пана. Дорогие браты и сестры, на пачатак подзялюся сваім жыццёвым, своей жыццёвай гісторыяй, сваім жыццёвым таким, нават нейкім сэнсе, змаганнем. Я узгадываю, калі рыхтаваўся да гаміліі, узгадываю першае гэта гісторыю свайго жыцця, калі
трэба было першы раз сказаць сваю гамілію, проповедь. Я як памятаю яшчэ гэтую дату, 14 мая 2022 года я меў пасведчанні, і наступная субота у нас заўсёды ў семінарыі быў звычай, што новыя д'яканы, яны заўсёды тады гэта рыхтаваліся, першая гамілія на нешпрах урачыстых альбо ютрані, яны тады прапаведавалі для ўсёй семінарыі, для ўсіх тут прысутных у капліцы. І вось узгадваю гэты момант, што вось менавіта і так выпаў лёс, што якраз вось пасведчанні, і на наступны тыдзень, хіба што субота вечар, гэта была моя першая проповедь, такая, скажам, ужо афіцыйная. І узгадваю гэты момант чаму? Памятаю, што я доўга рыхтаваўся, што сказаць, як сказаць, дакладна ўсё напісаў на картачцы. І вось калі настаў гэты момант, калі я выйшаў да амбоны, вось стаў перад усёй семінарыі, і ты сядзіш, што сядзяць перад табою твае браты з семінарыі, з якімі ты вучышся ўжо так шмат доўга, сядзіць перад табою рэктар семінарыі, айцец духоўны, там яшчэ нейкія святары, которые служаць у семінарыі. І адразу, вось я памятаю, такі быў ступар. Такое, і нічого, не можаш сябе нічога, так можна сказаць, даць. Вось такі перажыванні. І такі сапраўды у гэтым моманце узгадаў сабе, так можна сказаць, хутка памаліўся і кажу: Хрыста, ну, па-першае, я рыхтаваўся. Па-другое, я ведаю, што ты прамаўляеш. Я ведаю, што ты побач са мной. Дапамажы мне. І сапраўды, і тады ўсё, што трэба было, сказаў, нават болей. І знік адразу і страх, вось менавіта, і ўсё атрымалася вельмі добра. Яшчэ ў нас такі звычай у семінарыі быў, можа, яшчэ цяпер ёсць, калі першая гамілія д'якана, то все па прыёму рыхтуюць картачкі з ацэнкамі. І тады, калі ён сядае, то все ацэнкі падымаюць. Ну, канечне, гэта ўсё такое жартамі, ну, але ты гэтым вельмі моцна перажываеш. І вось чаму я узгадаў пра гэты момант. Бо сёння мы разам з вамі чуем, як вучні разам з Хрыстом сустракаюцца з хвалямі свайго жыцця. І сапраўды гэтыя хвалі могуць быць розныя. Часамі гэта страх перад нейкім, перад выступам, перад публічнасцю. Страх можа быць перад нейкай рэчу, якую трэба зрабіць, перад нейкай адказнасцю, перад працай. Страх перад нейкай размовай. Магчыма, гэтыя хвалі могуць быць іншыя, напрыклад, цяжкасці, хвароба, розныя хвалі, ад малых да вялікіх, з якімі мы сустракаемся разам з вамі ўсё жыццё. Таму вось менавіта гэта тое, мы разам з вамі перажываем падобныя моманты, што перажываў Пётр і вучні вось сённяшнім Евангеліі. І на што хацеў бы звярнуць увагу, вось распачынаючы ад гэтага, ад гісторыі. Першае, хачу звярнуць увагу на Пятра. Паглядзіце, мяне вельмі ўражвае сёння Пётр, бо ён, можна сказаць, паказваецца сёння ў двух момантах, такіх момантах супрацьлеглых. З аднаго боку, Пётр сёння паказваецца нам, мы яго бачым, як першага сярод веруючых. Першы. Бо ён сапраўды, вось кажа Хрысту: калі гэта ты, дазволь мне ісці. І ідзе па вадзе, як бы паказваючы, што сапраўды ён адказаў верай на гэта, ён пайшоў на заклік Хрыста. Ён першы сярод веруючых. З другога боку, гэта той, хто таксама ў гэтай Евангеліі, можна сказаць, паказваецца нам як першы сярод няверуючых.
як наступіў момант цяжкасці, хвалі, ён тоніць. І ўсё, што перад гэтым ён перажыў, усё нават гэта не дапамагло яму, каб менавіта не патануць. І ведаеце, гледзячы на Петра, я разумею, што ў нейкім сэнсе мы падобныя да яго. Розныя могуць быць сітуацыі, я толькі магу некалькі прыкладаў падаць. Я магу прыгожа прыйсці ў касцёл у нядзелю, памятаць пра Хрыста, пра святую імшу, памаліцца і, выходзячы з касцёла, забыцца пра яго на цэлы тыдзень і вярнуцца праз тыдзень. Можна сказаць, у касцёле я першы сярод веруючых. Выхажу на вуліцу, я забываюся. Я забываюся, што я хрысціянін і ўвогуле не жыву гэтым. Можа быць так. Гэта ўжо, можна сказаць, такая скрайнасць. Але часамі, сапраўды, мы носім імя хрысціянаў, але часамі, сапраўды, мы ад гэтага пазбаўляемся нашымі нейкімі ўчынкамі. Тое, што даём, можа, нейкае антысведчанне. І такое ёсць у нашым жыцці. Што мы падобныя да Петра. І ведаеце, што цікавае. Я калі чытаў, мне было цікава, што на гэту тэму адкажуць айцы касцёла, святы Аўгустын, менавіта на гэтую сустрэчу Петра і Хрыста. І ўсе як адзін, можна сказаць, паказваюць і задаюць адно і тое пытанне. Чаму Пётр пачаў тануць, калі перад гэтым ён ішоў па вадзе? Яшчэ перад гэтым ён бачыў цуд, калі Христос размнажае хлеб і рыбу, накарміў шматтысячны натоўп. Чаму Пётр пачынае тануць? І, ведаеце, адказ, які яны даюць, мне вельмі падабаецца. Ён не пачаў тануць таму, што хвалі. Ён не пачаў тануць таму, што моцны вецер. А ён пачаў тануць таму, што адвярнуў свой зрок ад Хрыста. Адвярнуў свой зрок. І ведаеце, мяне гэта так дакранула сапраўды, што і ў нашым жыцці так ёсць. Як толькі я адварачваю зрок ад Хрыста, пачынаюцца хвалі, альбо хвалі ёсць, але калі толькі адвярнуся, я пачынаю ў іх тануць. Я ўжо не магу сам справіцца. Мяне накрываюць гэтыя хвалі. І сапраўды тое, да чаго мы сёння разам з вамі запрошаныя, на гэты адказ, што такое вера. Ведаеце, у нейкім сэнсе вера – гэта тое, што я не адводжу свае вочы ад Хрыста. Можна сказаць, што я няспынна сузіраю Хрыста, няспынна на яго гляжу. У моманты розных маіх хваль, цяжкасцяў, перажыванняў, таго, што я маю. Ведаеце, таксама мяне здзівіла ў гэтым Евангеліі адзін такі момант, што калі Христос прыходзіць да вучняў, Пётр, я калі сябе ўяўляю ў гэтай сітуацыі, то я б сказаў Хрысту першае, што побачыў, калі гэта ты суціш гэта ўсё, на што гэтыя хвалі, можна ж спакойна плысці далей. Сядай у лодку, успакой хвалі і паплывём спакойна разам. Але мяне здзіўляе, што кажа Христос, прабачце, Пётр. Ён у гэты момант кажа так, што калі гэта ты, дазволь мне ісці. Дазволь мне ісці па гэтых хвалях. І што таксама, калі чытаючы каментары, убачыў, што каментуюць айцы касцёла, што гэтымі словамі паказваецца сімвал таго, што Пётр, вучні, гэты човен, гэта
так можна сказати, сімвол хрысціянаў, касцёла, у свеце, якім мы жывём. І што хвалі яны будуць. У сэнсе такім, што Пётр кажа: дапамажы мне ў гэтых хвалях вытрымаць. Не забяры гэтыя хвалі, а дапамажы мне ў іх бачыць цябе, ісці за табой. І вось менавіта ў гэтым і ёсць хіба нашае збаўленне, каб вось менавіта ў момантах хваляў, каб я вытрымаў у гэтым. У моманце хвалі я пробаваў, можна так сказаць, захаваць імя хрысціяніна, захаваць імя веруючага чалавека. Можна сказаць, не апусціць рукі. У гэтым і ёсць нашая вера і нашае збаўленне. Што сапраўды гэтыя хвалі, яны ў нашым жыцці будуць. Хвалі яны будуць няспынна, меншыя, большыя. Але вось менавіта ці я ўвесь гэты час хачу сузіраць Хрыста, глядзець на Яго і казаць, што разам з табою я прайду праз гэта. Няхай гэтае слово будзе для нас таксама такой надзеяй, што нават калі я у сваёй слабасці адвярну зрок ад Хрыста, пачану тануць, то заўсёды ёсць гэты момант: Пане, ратуй, бо я тану. І на які Христос, як чуем у Євангелі, адразу ж працягнуў руку. Вось няхай гэтае слово нас умацоўвае ў веры. Сапраўды умацоўвае, паказвае нам, што хвалі ў нашым жыцці будуць. Розныя, малыя, вялікія, цяжкія. Але каб у ўсім гэтым мы пробавалі не адвярнуць зрок ад Хрыста, каб вось менавіта ісці за ім, ведаючы, што ён таксама заўсёды побач. Ён мяне вядзе. Амен. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. І Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру у Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру у адзіны святы адпушчэння грахоў і чакаю воскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Сабраныя ў імя Езуса Хрыста, маем надзею, што нашыя супольныя малітвы, якія цяпер узносім да Бога Айца, будуць выслуханыя. Молімся за святога Айца Льва, за біскупаў і прэзбітараў,
каб яны вялі ўсіх вызнаўцаў Хрыста да еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелія Хрыста, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб яны паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі нашай парафіі, за вас тут прысутных, у кожнай вашай інтэнцыі, таксама за ўсіх хворых парафіянаў, якія, можа, ўжо не могуць прыйсці ў касцёл. Просім, няхай Бог выслухае нашыя малітвы і просьбы і таксама благаславіць ім там, дзе яны ёсць. Цябе просім. Молімся таксама за ўсіх памерлых, за памерлых з нашых сямей, за тых, хто сёння ўжо надышоў да Пана. Молімся за памерлых парафіянаў, просім аб узнагароду неба для іх. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы ўмелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выконваць. Цябе просім. Наш добры Ойча, мы верым, што Ты суцешыш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах. Дзякуем Табе за гэта. Праз Хрыста, Пана нашага. Хлеба
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и усяму костелу святому. Пане наш Боже, прими ласкаво дары, якія Ты сам удзяліў костелу, и своею моцою перемяни их у сакрамент, які дае нам збаўленне, праз Христа Пана нашага. Пан з вами, угору серце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твое прийся в хвале.
успоминаючи смерть из мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце. Табе, Божа, Ойча всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, так як нас навучыў наш Пан Езус Христос. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, да ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё владарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Свет
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленное, пакліканае на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Хлеб, які я дам, гэта цела маё, якое я ахвярую за жыццё свету.
Молимся. Боже наш Ойче, нехай уделу святой коммунии дасть нам збавление и умацує нас у святле Твоей правды, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Слава